Еўразум. Вынікі дня без цэнзуры. Вітаю, гэта праграма Еўразум. І самыя важныя падзеі з сэнса чацвярга 2 красавіка. Лукашенко падвёў вынікі праверкі боегатоўнасці, а склалася ўражанне, што рыхтуе беларусаў да вайны. Я хочу, чтобы вы и сами научились, чего не умеете, и научите своих подчиненных, для того, чтобы они могли выжить в случае войны. Расіяне масава пераедуць у Мінск. Гэта рэальнасць ці соцсеткі хлусяць? Можа стварацца такі снежны ком, калі людзі уцягнуцца ў размову, яны справакаваныя пагаварыць на гэтую тэму. Ім робіцца цікавым, вот Беларусь як пэўная альтэрнатыва. Банальная трагедыя беларускіх выдавецтваў у эміграцыі. У мяне зараз няма сродкаў на выданне новых кніг. Пра гэта ды іншае больш падрабязна цягам бліжэйшай гадзіны. Еўрарадыё. Мэч з першага гуку. Александр Лукашенко правёў праверку баявой гатоўнасці ўзброеных сілаў, а цяпер падвёў яе вынікі. І гледзячы па яго інтанацыі, вынікі праверкі яму не спадабаліся. Праверку ладзілі 16 студзеня, а вось што Лукашенко аказаў днямі, сабраўшы 300 афіцэраў. Я хочу, чтобы вы и сами научились, чего не умеете, и научите своих подчиненных, для того, чтобы они могли выжить в случае войны. З прамовы Лукашэнкі не цалкам зразумела, ці рыхтуецца ён да вайны, ці не, ці проста застаўся незадаволеным вынікамі праверкі. Палітычны аглядальнік Александр Фрыдман спрабуе патлумачыць нам словы і настроі кіраўніка Беларусі. Для мяне склалася такое ўражанне, што гэта быў чалавек, які дакладна разумее, як мала што ад яго залежыць у гэтым кантэксце, у пытаннях бяспекі, у пытаннях вайны. Бо гэта чалавек, які разумее, што гэта у рэшце рэшт не ягоныя пытанні. Ён можа зрабіць усё, што, так бы мовіць, у ягоных руках. Гэта менавіта беларуская армія, там паглядзець, як там што падрыхтавана, не падрыхтавана, што ён, дарэчы, і зрабіў. Але вось гэтае пытанне, ці будзе Беларусь нейкім чынам уцягнута ў вайну, альбо не будзе уцягнута, гэта ж відавочна, гэта не яго пытанне. Таму і гэтая такая досыць нервовая пазіцыя, якая была, яна якраз, я б яе патлумачыў так, што вось мы тут паглядзелі, там прыйшлі да пэўных высноваў, асабліва задаволеным ён не быў, але ў рэшце рэшт, нават калі мы тут сітуацыю нейкім чынам выправім тое-сёе, не нам вырашаць, будзе вайна на тэрыторыі Беларусі, ці будзе Беларусь у вайну ўвогуле ўцягнута. Лукашенко хоча, каб армія была баяздольная і магла абараніць яго. Але ад каго? І ці магчыма, што ён чакае абароны не ад заходняга, а ад усходняга суседа, працягвае Александр Фрыдман. Не, тут я гэта выключаю, таму што гэта гісторыя абсалютна ілюзорная. Яна ілюзорная таму, што мы павінны разумець, што тыя людзі, якія зараз беларускім войскам кіруюць, якія там займаюць вядучыя пасады, гэта ўсё людзі з расійска-савецкай вайсковай сацыялізацыі. Гэта людзі, якія вучыліся там, альбо паходзяць з Расіі, маюць там сувязь і іншае. То бок там уявіць сябе нейкія крокі ў напрамку Расіі, я выключаю. Я гэта выключаю. Я хутчэй бы разглядаў бы беларускую армію як такога кшталту філіял расійскай арміі, бо уплыў там велізарны, там тэхнічны ўплыў, іх вучэнні праводзяцца супольныя. То бок яны развіваюць сваю армію па расійскім стандартам. Власна кажучы, зброя ў іх пераважна расійская. Ваенныя тэхналогіі, якія ў Беларусі развіваюцца, яны звязаныя з Расіяй. Наратывы, якія прасоўваюцца падчас палітычнай адукацыі, яны ж таксама там пра лукашэнкаўска, пра расійскія. Таму ў гэтым сэнсе разлічваць там яму няма на што. І, канешне, гэта ўсё досыць спекулятыўна выглядае. Мы ж не маем ніякіх даследаванняў пра светапогляд беларускіх вайскоўцаў. Мы не ведаем нічога пра
пра тое, на што яны насамрэч вартыя. Гэта ж усё пытанні адкрытыя. Беларуская армія, яна ў пэўным сэнсе блэкбокс, вопыта баявых дзеянняў у яе няма, і добра, што няма. Спадзяёмся, што так і застанецца, што яго не будзе. Вось. А гэтыя рэляцыі, якія ідуць пра падрыхтаванасць і іншае, ну, ты ж бачыш, што сапраўдная, ты можаш зрабіць нейкую выснову пра якасць арміі можна толькі ў баявых умовах. Тое, што мы бачылі, напрыклад, в Украіне, што мы бачылі ў Расіі, што мы бачым зараз з амерыканцамі і ізраільцянамі супраць Ірана. Вось. А ў астатнім гэта ж так словы. Так што не, гэты расійскі напрамак я выключаю. Лукашенко, тыя сцэнарыі, з якія Лукашенко пракручвае, гэта сцэнарый вялікай еўрапейскай вайны, якая можа пачацца пры агрэсіі Расіі. Ось, можа і без нейкага прамога удзела беларускай арміі. Але Беларусь можа быць уцягнута. То бок, гэта можа быць, калі там будзе нейкая агрэсія з расійскага боку, нейкі крок еўрапейскіх армій у адказ з пераносам баявых дзеянняў на тэрыторыю Беларусі, альбо нейкі украінскі сцэнарый, калі ўсё ж таки Украіна пачне наносіць нейкія удары. Ну, пакуль так не выглядае, хто яго ведае, як там вайна будзе развівацца і колькі яна яшчэ будзе працягвацца. Так што гэта ўсе гэтыя напрамкі. Нешта рабіць супраць Расіі, я думаю, што гэтая армія абсалютна не здатная для гэтага, нават калі мы тэарэтычна тут на гэту тэму гаворым, бо яна знаходзіцца пад вельмі моцна тэхнічна, ідэалагічна, якім загодна уплывам. То бок, для іх рэферэнцыя, з чым яны себе параўноўваюць, гэта відавочна расійская армія. І нешта там прадпрымаць супраць расіянаў, ну гэта з галіны фантастыкі і ненавуковай фантастыкі. Гэта быў палітычны аглядальнік Александр Фрыдман. Ён патлумачыў настрой Лукашэнкі па выніках праверкі баявой гатоўнасці беларускай арміі. Еўрарадыё. Слухай дома пад коўдрай. Далей у праграме Еўразум. У інтэрнэце пішуць, што расіяне масава пераедуць у Мінск. Гэта скажэнне ці праўда? Можа стварацца такі снежны ком, калі людзі уцягнуцца ў размову, яны справакаваныя пагаварыць на гэтую тэму. Ім робіцца цікавым, вот Беларусь як пэўная альтэрнатыва. Банальная трагедыя беларускіх выдавецтваў у эміграцыі. У мяне зараз няма сродкаў на выданне новых кніг. Сустрэнемся пасля навінаў спорту. Еўразум. На Еўрарадыё навіны спорту. Зборная Беларусі па футболе паднялася на адзін радок у рэйтынгу FIFA. Цяпер каманда займае 97-е месца. Нагадаем, што ў сакавіцкіх спарынгах каманда Ганчарэнкі адолела Кіпр 1-0 і Арменію 2-1. Крыху вышэй за беларусаў Гватэмала, Палесціна, Кітай і Таіланд. Першае месца займае Францыя, якая пасля апошняга абнаўлення абагнала Іспанію і Аргенціну. Хакейная мінская «Дынамо» ў другім раўндзе Кубка Гагарына згуляе з АК «Барсам». У рэгулярным сезоне каманда Дмітрыя Квартальнага двойчы перамагла казанцаў 4-3 дома і 7-3 ў гасцях. За АК «Барс» выступаюць беларусы Алістраў і Фалькоўскі. Серыя пачнецца 8 красавіка матчам на Мінск-арэне. Галоўны трэнер зборнай Італіі па футболе Дженаро Гатуза пакіне сваю пасаду. Пра гэта паведамляе вядомы інсайдер Фабрыцыя Романа. Рашэнне прынята пасля таго, як каманда не змагла кваліфікавацца на чэмпіянат свету, уступіўшы ў вырашальным матчы зборнай Босніі і Герцагавіны. Гатуза ўзначаліў зборную Італіі ў чэрвені 2025 года. Ён правёў на гэтай пасадзе 8 матчаў, 6 перамог і 2 паражэнні. Італія трэці раз запар не патрапіла ў фінальны турнір чэмпіянату света.
Былы абаронца энергетык БДУ Абдукадзір Хусанаў прызнаны лепшым гульцом Манчестер-Сіці ў сакавіку. Ён апярэдзіў у галасаванні балельшчыкаў іспанскага Хаубека Радры, а таксама бельгійскага вінгера Жэрамі Доку. У сакавіку Хусанаў правёў за гараджан 6 матчаў. Узбекістанскі футбаліст прызнаваўся найлепшым гульцом месяца і ў студзені. Яшчэ 3 гады таму ён гуляў у чэмпіянаце Беларусі. Гэта былі навіны спорту. Заставайцеся на Еўрарадыё. Еўрарадыё. Хваля без цэнзуры. У соцсетцы Threads завірусіліся пасты жыхароў Расіі, з якіх вынікае, што яны абдумваюць пераезд у Мінск. Ці ўжо пераехалі і цяпер дзеляцца ўражаннямі. Гэтыя пасты насамрэч з'яўляліся і раней, і ў мінулым годзе, напрыклад, але цяпер іх стала сапраўды шмат. Беларусь, маўляў, расіянамі ўспрымаецца як тэрыторыя лічбавай свабоды. То бок Інстаграм і месенджеры працуюць, да таго ж беспілотнікі не лётаюць над галавой. Можна зразумець, ці сапраўды расіяне ўспрымаюць Беларусь як такую выспачку стабільнасці і бяспекі. Мы запыталіся пра гэта ў нашага калегі, галоўнага рэдактара «Новая газета Европа» Кирилла Мартынова. Мы знаем, что и в крупных российских городах, и особенно рядом с границей с Беларусью, есть такая тенденция, она, кажется, в обе стороны работает, но нас интересует больше российский поток, что, скажем, люди из Смоленска считают, что в их обстоятельствах более спокойная и комфортная жизнь их ждет, например, в Витебске. И вообще, по нашей информации, в Витебске довольно много инвестиций со стороны россиян из разных регионов в недвижимость. Вот, считают, что меньше проблем, войны напрямую нету. Дроны не летают с интернетом, все немножко получше, чем сейчас в России. И плюс, если ты, как-то идея такая у людей, что если ты не гражданин Беларуси, там политикой не интересуешься, то, мол, ты как-то ниже радара, и, в общем, тебе лично вряд ли что-то напрямую угрожает. Идея такая есть, да, и мы знаем, что это все укладывается вот в такую довольно зловещую конкуренцию между Лукашенко и Путиным, кто из них наиболее жестокий злодей. Кажется, с учетом того, что граница достаточно условная между странами, ее легко пересечь, кажется, что это действительно вещь, которая имеет некоторую популярность. Да, вот я как бы от своего злодея, от последствий злодеяния Путина прячусь на территории злодея, который про меня не знает. Вот. Насколько это массовое явление, насколько там, не знаю, тысячи людей этим это всерьез обсуждают и что-то делают, вопрос открытый. То есть это может быть такая мечта для россиянина, куда же можно спрятаться, чтобы не чувствовать на себя напрямую последствия войны. Да, я надеюсь, что у политических активистов все-таки в основном хватает ума понимать, что в Беларуси им прятаться не надо. То есть еще, мы знаем, что есть еще из-за того, что до сих пор есть разница в базах пограничных, есть популярная такая штука, как уехать в Минск, чтобы улететь в Ереван, например, да, это такая транзитный способ для политического активиста, который как бы еще все-таки не под арестом, да, и не в розыске международном. Вот. Я думаю, что в первую очередь такого рода интересы могут возникнуть у экономических мигрантов, которые хотят тихой частной жизни и никаких признаков войны вокруг них. Вот. Может быть, это какие-то люди, у которых удаленная работа, может быть, это люди, которые хотят более спокойной жизни для своих детей и при этом сталкиваются, например, в приграничных районах России просто совсем с разрушительными последствиями войны. То есть, портрет этого человека – это скорее такой аполитичный экономический мигрант. Вряд ли можно назвать Беларусь спокойной и стабильной страной. Вряд ли это какое-то устойчивое решение даже для людей, которые, как они заявляют, политикой не интересуются. Мы совершенно не знаем, что будет с россиянами в Беларуси и о чем
Лукашенко может договориться с Путиным, и насколько это вообще хорошее место для того, чтобы прятаться. Да, и плюс, есть понятная история, когда люди оказываются все-таки в зоне интересов российского государства, люди должны понимать, в какую игру они играют, когда они пытаются себе найти какую-то тихую гавань в месте, где нету войны, но есть диктатура. Часам нават апалітычныя беларусы прыходзяць у каментары да расіянаў і раюць нікуды не ехаць. Адкуль такая вострая і сапраўды неталерантная рэакцыя? Праўда, калі б самі беларусы ў эміграцыі пачулі нешта падобнае ад палякаў, ужо б даўно скардзіліся на ксенафобію. Раптоўна ваяўнічыя настроі беларусаў спрабуе тлумачыць паліталагіня Аліна Харысава. Беларусы яны баяцца менавіта геапалітычных нейкіх наступстваў, тому што ўжо яны пабачылі там 2014, пабачылі Крым, пабачылі 2022, пабачылі Грузію, ўсё гэта пабачылі. У іх ёсць гэты тренд на тое, што мы ідзем захішчаць расейцаў, і калі чым больш у нас расейцаў, чым больш расейцы выкупаюць землю іх і так далей, тым больш іх гэты аргумент становіцца валідным. А ім, напэўна, і не прыйдзецца ісці з такімі вооружённымі сіламі, як гэта было на Украіну ў 22-м, на Беларусь-то. Потому что, настолькі лаяльнай краіны зараз да Расіі няма, як Беларусь, менавіта з пункту гледжання рэжыму. Таму беларусы пачынаюць баяцца. Беларусам становіцца непрыемна з-за таго, што і кошты падымаюцца, і нават тыя беларусы, якія не суперпалітызаваныя былі, яны ўсё роўна заўважаюць гэтыя наступствы. Вось менавіта ў павышэнні коштаў гэта самае балючае, гэта заўсёды самае балючае для людзей, таму што гэта проста базавая патрэбнасць, каб былі грошы на прапітанне, на пражыццё, а іх зараз не хапае і так. Сярод беларусаў пашыраецца і канспіралагічная тэорыя. Маўляў, усе гэтыя пасты спроба замерыць, як цяпер ставяцца беларусы да расіянаў. Але ёсць і менш канспіралагічная тэорыя. Магчыма, гэта ўсё проста праца алгарытмаў соцсетак, якія зрабілі гэтыя публікацыі такімі папулярнымі. А якія яшчэ ёсць тэорыі? Пра гэта мы спыталі старэйшага аналітыка медыа IQ Паўлюка Быкоўскага. Чаму гэта магло стаць вірусным арганічным чынам? Рэакцыя беларусаў падзялілася на такія публікацыі. Некаторым гэта магло падабацца, хваляць маю краіну, а некаторым магло не падабацца, быццам бы ад гэтага вырастуць кошты на нерухомасць. Дарэчы, былі публікацыі в СМІ наконт таго, што падскочылі кошты на нерухомасць, потым гэтыя публікацыі абвяргались, то бок, можа быць і тое, і другое, і трэцяе. Але само па сабе гэта тып контенту, які можа выклікацца, які можа трапіць в алгарытмы з-за таго, што людзі пачынаюць актыўна выказвацца за, супраць, спрачацца і гэтак далей. Яшчэ адзін момант. Threads з 2024 года падтрымлівае пратакол ActivityPub. Можна даваць контент не толькі, які ствараецца внутры алгарытмаў Meta, але і на нейкіх іншых ресурсах, і ён можа публікавацца. І калі у Meta ёсць пэўныя абмежаванні, якія Meta змагаецца з тролямі, яны шмат якія рэчы спрабуюць рабіць кантраляваным, то тое, што прыходзіць па гэтай федэратыўнай сетцы, яно можа трапіць у рэкамендацыйны алгарытм, абыходзячы тыя правілы і абмежаванні, якія ёсць у Meta. Пра гэта ёсць даследаванні. Я яшчэ не бачыў даследаванні, якія бы былі вельмі пераканаўчымі, але падобна на тое, што для мэтаў дэзінфармацыі і таго, што в Еўрапейскім Саюзе называецца ФМІ, замежнае інфармацыйна-маніпуляцыйнае ўздзеянне, падобныя рэчы выкарыстоўваюцца. То бок, знайшлі ў Мэты сляпую пляму, і у Threads можна даваць контент, які прайшоў праз ActivityPub з іншых сервераў і абыходзіць частку фільтраў. Гэта магчыма. Але паколькі у дадзенай сітуацыі я не магу сказаць, што я даследаваў гэту сітуацыю, я магу толькі сказаць, што версіі можна разглядаць розныя. І калі эта версія пра тое, што контент прыйшоў з іншых сервераў і абышоў абмежаванні Threads, то гэта магло бы падтрымліваць
гипотезу про то, что это координованная деятельность, что это информационно-манипуляционное воздействие. Але гэта толькі адзін з аргументаў, гэта не доказ. І само па сабе гэта свайго кшталту ілюстрацыя гісторыі, як алгарытмы могуць быць выкарыстаны у тым ліку да мэтаў прапаганды, але разам з тым алгарытмы могуць і працаваць проста самі па сабе, бо таму што яны алгарытмы. І калі вот так зоркі склаліся, і што нейкія людзі пачалі казаць, што яны хочуць пераехаць з Беларусь, каб карыстацца інстаграмам, то чаму б і не? Это можа выклікаць рэакцыю. Тут есть іншы момант. Я бачу публікацыі на онлайнере, дзе спрабавалі прыйсці да гэтых людзей і распытаць, і то там была такая гісторыя, што некаторыя з іх казалі, так, мы пра гэта пісалі, але мы не збіраемся набываць нерухомасць у Беларусі. Мы проста пра гэта размаўлялі. То бок, само па сабе можа стварацца такі снежны ком, калі людзі уцягнутыя ў размову, яны справакаваныя пагаварыць на гэтую тэму, ім робіцца цікавым, Беларусь як пэўная альтэрнатыва. Для жыхара Расіі можа выглядаць так, што пераехаць в Беларусь не так, чтобы складана, не трэба вучыць іншую мову, не трэба ні пра што асабліва клапаціцца, расійскія карткі дзейнічаюць, можна дыстанцыйна працаваць, і не трэба прасіць праходзіць нейкія складаныя бюрократычныя працэдуры. Таму гэта можа выглядаць для тых, хто не той, хто хаваецца ад палітычных рэпрэсій, так для абывателя. Але само па сабе гэта нічога не значыць, бо мы зараз гаворым пра тое, што кропкава нехта паспрабаваў праверыць, у дадзеным выпадку онлайнер, але гэта не пацвярджае, не абвяргае гісторыю пра тое, што цалкам магчыма, што гэта было неяк скаардынавана зроблена. Але і не пацвярджае гэта. То бок мы маем гіпотэзы, не маем рашэння, што адбылося па-спраўднаму. Гэта быў Паўлюк Быкоўскі, ён спрабаваў патлумачыць нам, чаму столькі расіянаў напісалі апошнім часам у трэц пра сваё жаданне пераехаць у Мінск. Далей у праграме «Еўразум». Банальная трагедыя беларускіх выдавецтваў у эміграцыі. У мяне зараз няма сродкаў на выданне новых кніг. Сустрэнемся пасля навінаў шоу-бізу. Еўрарадыё.фм. Шоу-біз. Вітаю, гэта навіны шоу-бізу. Мэрил Стрып зноў прыцягнула ўвагу прэсы падчас з'яўлення ў Нью-Йорку. Легендарная актрыса выбрала вобраз, які многія адразу звязалі з яе культавай гераіняй, строгай рэдактаркай Мірандай Прыслі з фільма «Д'ябл носіць Прада». Стыльны касцюм, сонцаахоўныя акуляры і упэўненая манера паводзін. Папарацы адзначылі, што актрыса выглядала элегантна і расслаблена, вітаючыся з прыхільнікамі і спакойна пазіруючы фатографам. З'яўленне Стрып супала з актыўнымі размовамі вакол магчымай працы над працягам гісторыі пра модны часопіс. Хоць афіцыйныя падрабязнасці пакуль не раскрываюцца, увага да яе вобразу яшчэ больш падсылковая цікавасці да праекта. Крытыкі адзначаюць, што актрыса працягвае заставацца сімвалам класічнай галівудскай элегантнасці, а кожнае яе публічнае з'яўленне становіцца падзеяй. Нават праз час пасля выхаду карціны вобраз Міранды Прыслі увасоблены Мэрил Стрып застаецца эталонам стылю і моцнага жаночага характару. Амерыканскі музыка і лаўрэат Грэмі Стэргіл Сімпсан анансаваў вялікі восеньскі тур у падтрымку свайго новага альбома, над якім ён цяпер працуе. Тур прадугледжвае канцэрты ў некалькіх буйных гарадах Злучаных Штатаў, і гэта будзе адным з самых маштабных выступаў артыста за апошнія гады. Падчас шоу Сімпсан плануе прадставіць як новая кампазіцыя, так і вядомыя хіты з папярэдніх альбомаў. Крытыкі адзначаюць, што выступы Сімпсана заўсёды адрозніваюцца высокай музычнай якасцю і непаўторнай атмасферай, а яго жывое гучанне збірае шырокую і разнастайную аўдыторыю. Падчас свайго турнэ артыст плануе запрасіць на сцэны і спецыяльных госцяў, што зробіць канцэрты яшчэ больш прывабнымі для слухачоў.
У соцсетках актыўна абмяркоўваюцца магчымыя планы на вяселле сусветна вядомай спявачкі Тэйлар Свіфт з амерыканскім футбалістам Трэвісам Кэлсі. Паводле паведамленняў, меркаваная цырымонія можа адбыцца ўжо 13 чэрвеня каля дома Свіфт у Род-Айлендзе, але афіцыйнага пацверджання пакуль няма. Нягледзячы на павышаную ўвагу да асабістага жыцця, артыстка і яе партнёр стараюцца трымаць падрабязнасці ў сакрэце. Выслухалі навіны шоу-бізу, заставайцеся на Еўрарадыё. Еўрарадыё. Хваля без цэнзуры. Дзякуючы выдаўцу Андрэю Янушкевічу па-беларуску можна прачытаць Гары Поттера, Дзюну, Ведзьмака, Валадара пярсцёнкаў і іншыя сусветныя бестселлеры. Беларускамоўны Гары Поттер нават паспеў пастаяць на самых заўважных паліцах дзяржаўных кніжных крамаў, але гэта было яшчэ да 2020 года. Сёлета Янушкевіча разам з некаторымі іншымі кнігавыдаўцамі ўключылі ў таямнічы сіндыкат, экстрэмісцкую кааліцыю кнігавыдаўцоў. Выдавец уже некалькі гадоў працуе ў Польшчы і, уласна, тут адкрыў кніжную краму «Кнігаўка». Такую ж ён спрабаваў адкрыць у Беларусі, але як толькі крама запрацавала, выдаўца забралі на суткі. Янушкевіч з'ехаў з краіны і выдае кніжкі па-беларуску ўжо ў Варшаве. Пра адносіны з дзяржавай, пра тое, як яму удавалася выстаўляць беларускія незалежныя кнігі на самых лепшых паліцах дзяржаўных крамаў і пра тое, як змянілася стаўленне да выдаўца пасля пачатку вайны ва ўкраіне, спадар Янушкевіч расказаў журналісту Еўрарадыё. Можна сказаць, што мы знаходзіліся ў паралельнай рэчаіснасці і вельмі доўгі час дзяржава рабіла выгляд, што нас папросту няма. Яна нас не заўважала. Яны там займаліся сваімі вялікімі справамі, ну а мы сабе паціху там выдавалі гэтыя кнігі і гэта іх асабліва не цікавіла. Канешне, калі мы не выходзілі вельмі моцна за пэўныя цэнзурныя буйкі. Ты разумеў, што ты функцыянуеш у несвабоднай, недэмакратычнай краіне аўтарытарным рэжымам, гэта накладвала адбітак на тваю працу, але у гэтай прасторы ты пачуваўся даволі свабодна. А пасля 21 года, калі ў нас канфіскавалі наклад «Сабак Еўропы», калі да нас прыйшоў дэпартамент фінансавых расследаванняў, ужо можна было адчуць, што правілы гульні змяняюцца. У маі 2022 года я яшчэ не разумеў наступстваў расійскай агрэсіі в Украіне. То гэта вельмі моцна адбілася на унутранай палітыцы Рэспублікі Беларусь. То есть мы неяк не ўзаемазвязвалі вось гэтую радыкалізацыю дзеянняў улады з вайной в Украіне. А тут існавала прамая сувязь. Ну і другі момант, таксама я не ўсвядоміў да канца той факт, што атака на выдавецкае кола была сістэмнай. Мы, дарэчы, адныя з першых як бы панеслі шкоду ад гэтай атакі. Нечакана для нас папрасілі ў канцы сакавіка 22 года выселіцца з офіса. Цяпер атрымліваецца, што ўсе кнігі, якія будзе выдаваць Янушкевіч, экстрэмісцкія. Але апроч экстрэмізма ў выдаўца хапае і іншых праблемаў. Людзі нібыта проста перастаюць чытаць па-беларуску. Вось прыклад, які вас дакладна шакуе. На складзе Андрэя Янушкевіча ляжаць 600 асобнікаў беларускага перакладу восені патрыярха нобелеўскага лаўрэата Габрыэля Гарсія Маркеса. За 3 гады працы ў Польшчы прададзена ўсяго 400 экземпляраў. А ўлетку заканчваюцца правы на гэты пераклад, і выдавецтва больш не зможа прадаваць асобнікі, якія застануцца. Магчыма, іх нават прыйдзецца проста знішчыць. Давайте паслухаем, як Андрэй Янушкевіч распавядае пра праблемы, з якімі сутыкаецца ўпарта, намагаючыся рабіць кніжны бізнес у эміграцыі. Нема сродкаў. Ну, я зараз кажу пра рэкламу. Нема сродкаў. У мяне зараз нема сродкаў на выданне новых кніг. На жаль, продажы
так знізіліся, што просто мы вот зараз у такой стадыі назапашвання гэтых сродкаў, каб выдаваць новыя кнігі, і в гэтым новым годзе яшчэ не выдалі нічога новага. Хаця ёсць што выдаваць. Но это беда. У выдавецтва ніхто не ўлівае нейкіх там датацыйных грошай. Таму што прынята лічыць, што выдавецкі бізнес гэта камерцыйны бізнес, выдавецтвы могуць і самі на сябе, асабліва выдаючыя бестселлеры, белетрыстыку, могуць нармальна зарабіць. Все правильно, але гэта не наш выпадак, на жаль. Таму што мы не можам прадаць, я зараз сутыкнуўся з такой праблемай вот в эміграцыі, мы не можам прадаць умоўную 1000 кніг, потому что у нас просто нема 1000 аудиторий. Нема. Вот это проблема. То есть есть великая потенциальная аудитория, якую можно включить увесь там 10-миллионный белорусский народ. Но это все теория. На практице эта аудитория добра, калі обмежовывается 1-2 сотнями тысяч человек. Калі ты, прабачце, за 4 гады, за 3 гады роман Нобелевского лауреата Габріэля Гарсія Маркеса «Восень патріарха», тебе удается продать только 400 экземпляров, а 600 лежит на складе, а правы на его скончаются летом. Ну, что робить? Мы снижаем цены, робим распродажи, займаемся социальными сетками, не только взаимодействуем со СМИ, але они не продаются. Я прыходжу да выснову, таму што вот скончыліся людзі, якім цікавая гэта кніга. Насамрэч, нават важны не столькі грошы, колькі наяўнасць вялікай аўдыторыі. Сёння ты штосьці хочаш прыдумаць і стварыць, але гэта без сэнсу крышку, таму што не выспелі ўмовы. Можна прывесці прыклад вот нават таго ж Стывена Кінга. Калі мы абвясцілі, што мы набылі правы на Стывена Кінга, это была такая пэўная чытацкая мара для шмат каго. І гэта быў красавік 2023 года. Якую великую мы хвалю падтрымкі атрымалі. Просто это была некая, такая вот сенсация, это так глубоко вошло вот у супольнасць. И я в это все поверил, и мы выкупили правы с разликом, что мы выдадим першы наклад 4000 экземпляров, и что он довольно хутка разыдзецца. Потому что вельмі великое запатрабаванне. Дзякуй Богу, мы выдали только 2000, а не 4. Потому что вот прошло уже 2 гады с моменту продажу, а мы не можем продать 1000 экземпляров. Вот на конкретном прикладе, как вы разумели, як может выглядать ситуация. То есть ты находишься у романтичных идеях, что вот, сдается, все складывается, сусветно ведомый автор, книжный голод, вот это жадание чытаць народнай мове. А калі даходзіш да практыкі, все можа быць інакш. Гэта быў выдавец Андрэй Янушкевіч, і ён распавёў пра самыя вялікія праблемы кніжнага бізнеса ў эміграцыі. Адна банальная, няма грошай, і адна сумная, здаецца, чытачоў таксама няма. Гэта была праграма «Еўразум», штодзённы інфармацыйны падкаст Еўрарадыё. Кожны дзень мы распавядаем пра самыя галоўныя навіны Беларусі і свету. А сённяшні выпуск скончаны. Беражыце сябе. Пачуемся. Еўразум. Вынікі дня без цэнзуры.